адным з першых працаваў у архівах і падняў вельмі вялікую колькасць беларускіх мовазнаўцаў, падняў інфармацыю пра вялікую колькасць беларускіх мовазнаўцаў. І Байкоў быў адным з іх. У 85-м годзе у Івана Клімавіча выйшла такая кніга, зборнік «Беларускія мовазнаўцы», дзе, дарэчы сказаць, прапаў Некрашевіч. Тут няма Некрашевіча, Байкоў тут ёсць. І Некрашевіч прапаў па цэнзурных матывах. Рэч у тым, што незадоўга перад гэтым быў адзін з юбілеяў дзяржаўных ці партыйных і так далей, і там дагледзелі, што Некрашевіч быў, біяграфія Некрашевіча была не вельмі добрая, не вельмі правільная, ён меў дачыненне да БНР, і вось, нягледзячы на тое, што Германович вельмі цаніў Некрашевіча, нягледзячы на тое, што Некрашевіч быў сапраўды вельмі кваліфікаваным, выдатным лексікографам. У гэтай зборніку не знайшлося месца Некрашевічу, хаця раней артыкул пра Некрашевіча быў надрукаваны тым жа Германовичам. І пасля смерці Германовича у 2005-2006 годах была гэта кніга выдадзена у дзвюх частках. І там ёсць ужо, па-першае, там вярнуўся Некрашевіч, а з другого боку там ёсць і Байкоў. І Байкоў, трэба сказаць, Іван Клімавіч паспеў дапрацаваць Байкова, уключыў туды інфармацыю, якой не было ў выданні 1985 года, а канкрэтна пра лёс Байкова. Рэч у тым, што дата смерти Байкова и околичности смерти Байкова фактично по сённяшні дзень невядомыя ці дрэнна вядомыя. І калі я якраз зазірнуў у Вікіпедыю, у Тарашкевічнай Вікіпедыі фігуруе, написано, памёр, загінуў пасля 45-го года, дзе улічана новая інфармацыя пра акалічнасці смерці і абставіны смерці Байкова. А вось у звычайнай Вікіпедыі фігуравала дата чэрвень 1941 года. Рэч у тым, што так, як быццам бы напісана ў розных энцыклапедыях, і вось у гэтым першым выданні ў Германовича дата смерці Байкова пададзена якраз як, правда, не чэрвень, а ліпень, 26 ліпеня 41 года. І калісьці абмяркоўваючы са Скалабанам, Скалабан мне сказаў, што гэта, відаць, Германович знарок паставіў такую дату. Вось такая, як бы, толькі пачалася вайна, і неўзабаве там памёр ці загінуў Байков, і ніхто нічога такога асаблівага шукаць не будзе. Рэч у тым, што, я, можа быць, забегаю, пачынаю як бліжэй да канца, але тым не менш, Байков быў звольнены з інстытута у лістападзе 29 года. І так атрымалася, што, бачыце, ён у ліку першых трапіў пад такія яшчэ адносна мяккія рэпрэсіі. Вось Цвяткоў адначасова з ім быў звольнены. Тады ж ішла гаворка пра Дурнаво, і вось тыя страшэнна сумныя, трагічныя падзеі канца 30-го года, сярэдзіны 30-го года, лета 30-го года, калі былі арыштаваны Лёсік, Некрашевіч, Ластоўскі, там і іншыя людзі, якія пазней фігуравалі ў справе вызвалення Беларусі, то так атрымалася, што Байков быў звольнены з інстытута на год раней, у лістападзе 29-го года. І вось Германович уключыў новае выданне інфармацыі, там фармулёўка была такая, як скампраметаваны ў друку і чужы паводле сацыяльнага паходжання. І вось гэта былі прычыны. Рэч у тым, што восень 29-го года это была цэлая кампанія,
і Байкоў быў не адзіны, які пацярпеў, але фактычна ўжо праўдзівыя рэпрэсіі пачыналіся вось тады, тады яны абмяжоўваліся звальненнямі, пазбаўленнем пасад і так далей. І так атрымалася, што Байкоў пасля яшчэ арыштоўваўся ў 30-м годзе, па-мойму, у жніўні і вось да верасня, нешта месяц ён знаходзіўся ў турме, але пасля ён быў выпушчаны, і такім чынам даволі нетыпова, нечакана таму што ўсё ж такі вось эта справа вызвалення Беларусі, якая замяла Лёсіка, якая замяла Некрашевіча, якая замяла Ластоўскага, а пазней, скажем, Бузук ішоў ужо, правда, па іншай справе, то у Байкова такая спрыяльная аказалася сітуацыя. У 30-е гады Байкоў працаваў тут, заставаўся ў Мінску, і у чым нюанс ці праблема ягонай біяграфіі, ён знаходзіўся ў Мінску падчас акупацыі, супрацоўнічаў з акупацыйнай уладай, займаўся выдавецтвам школьных падручнікаў, і вось у 1943 годзе, ці ў 42-м, здаецца, у студзені, у Мінску тут праводзілася мовазнаўчая канферэнцыя. Наконт гэтай мовазнаўчай канферэнцыі ёсць публікацыя з Дмітра Саўкі у запісах Беларускага інстытута навукі і мастацтва ў Нью-Йорку. І вось там ёсць пратакол гэтай канферэнцыі, і сярод удзельнікаў, там падрабязна пералічаны ўсе удзельнікі, сярод удзельнікаў значыўся і Байкоў. Такім чынам, падчас акупацыі ён знаходзіўся ў Мінску, займаўся выдавецтвам школьных падручнікаў, і там вось гэта мовазнаўчая канферэнцыя датычылася якраз правапісу, тэрміналогіі, якія ўжываліся ў падручніках. Байкоў быў сярод удзельнікаў гэтай канферэнцыі, аднак ён не выступаў, і там дадзены непоўны пратакол, невядома дакладна, як там што гаварылі іншыя, але цікава, што ён папаў у пратаколе гэтай канферэнцыі, фігуруе даклад Антона Адамовича, вядомага літаратурнага крытыка, літаратуразнаўца, які пасля быў на эміграцыі. І вось ён рабіў даклад як рэдактар пра сітуацыю ў правапісе, ў тэрміналогіі, ў падручніках. Яны абмяркоўвалі, між іншым, у якой меры патрэбны наватворы, новыя словы ў падручніках. Рэч у тым, што ў гэты час фактычна не было нейкай каардынацыі, у падручніках была вялікая непагоджанасць у параўнанні з тым, што было раней. І цікава, што вось нейкія рэчы, якія абмяркоўваліся вельмі актыўна ў 20-е гады, ў 30-е гады, яны ж абмяркоўваліся на гэтай мовазнаўчай канферэнцыі у Мінску у студзені 42-го, па-мойму, все-таки 42-го года. Дык вось, у рэфераце Антона Адамовича ёсць адзін цікавы момант. Байкоў знаходзіўся в зале, як я разумею. Антон Адамович згадваў гісторыю. Ён сам жа друкаваўся ў 20-е гады, добра ведаў розныя акалічнасці з першых вуснаў і гэтым карыстаўся, і актыўна пазней, калі ён пісаў працы па гісторыі беларускай літаратуры, то ён іх трактаваў часта з пункту гледжання вось гэтых сваіх не толькі чытання тэкстаў, а вось светапоглядаў канкрэтных людзей, як ён іх ведаў і так далей. Коротка скажу, напрыклад, вось аповесць «Салавей» з Мітрака Бядулі, добра нам знаёмая па школьнаму курсу. Паводле Антона Адамовича пад гэтымі персанажамі былі па праўдзе зашыфраваны, гэта была алегорія, былі зашыфраваны рэальныя людзі, рэальныя асобы 20-х гадоў, што там, Ксёндз Курашкевіч, так?
і ось Антон Адамович говорив, це Петухович, це літературознавець Петухович, і інші там такі речі. Так ось Антон Адамович вельми шмат ведаў реально про то, як што адбывалася ў 20-е гады, бо ён сам быў удзельнікам. І вось ён у сваім дакладзе, згадваючы сітуацыю узвышша, палемікі 20-х гадоў, вось што ён напісаў, што ў 20-е гады была барацьба часопіса «Узвышша», аўтараў часопіса «Узвышша» з байкоўшчынай, якая выяўлялася ў тым, што Байкоў, як аўтар расійска-беларускага слоўніка, там жа Антон Адамович напісаў: Степан Некрашевич, по правде, прозвище Степана Некрашевича поставлено там просто так. Таким чином Антон Адамович ствердзіў, што слоўнік 28-го года гэта слоўнік Байкова. Толькі, або ў першую чаргу, у кожным разе там непасрэдна напісана, што прозвішча Степана Некрашевича там згадваецца выпадкова. А Байкоўшчына, у цэлым, бачым, вось такая назва Байкоўшчына. Значыць, гэта вось кепская тэндэнцыя ў слоўніках 20-х гадоў, калі там было многа штучных недарэчных слоў з аднаго боку, а з другога боку была всякая там нецэнзурная, кепская, вось такая лексіка. І гэта было на руку ворагам беларускай мовы. Вось акупацыйны перыяд, Антон Адамович, 42-й год, вось у якім выглядзе Байкоў увайшоў, калі не ў гісторыю беларускага мовазнаўства, не ў гісторыю беларускай літаратуры, вось у якім выглядзе ён фігураваў у галоўным дакладзе, у дакладзе галоўнай асобы Антона Адамовича на гэтай канферэнцыі ў Мінску ў 42-м годзе. Я хотел бы сказать, что фактично вот гэтыя святочныя даты дні роднай мовы, яны выпадкова так атрымалася, я, вядома, жартую, не маюць дачынення да Міколы Байкова, таму што беларуская мова не была роднай мовай Міколы Байкова у тым плане, у якім цяпер хоча Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, Дэпартамент па народанасельніцтву, каб усе краіны, значыць, што яны разумелі пад роднай мовай падчас правядзення перапісу насельніцтва. Як мы ведаем, што з падачы Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, звяртаю вашу увагу, это не наша мясцовая ініцыятыва, і ўвогуле правядзенне перапісаў аплачваецца нават не намі, а вось якраз аплачваецца Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, таму што яна спрыяе правядзенню перапісаў у розных краінах. І вось там гэтая фармулёўка, што родная мова – гэта тая мова, якой чалавек першы стаў гаварыць у дзяцінстве. Вось гэта фармулёўка роднай мовы. І ў гэтым плане Байкоў не ўпісваецца ў гэтыя нашы святочныя імпрэзы, таму што ён быў з Тверскай губерні, ён быў рускім, і пасля ён скончыў Маскоўскую духоўную акадэмію ў 1913 годзе. Як я так разумею, можа быць, не па размеркаванні, але па размеркаванні аказаўся ў Мінску. І вось ён тут працаваў у Мінску, у Мінскай духоўнай семінарыі, выкладаў педагогіку, выкладаў філасофію. Увогуле, калі ён вучыўся ў Маскоўскай духоўнай акадэміі, то ён праявіў вялікую цікавасць да гісторыі філасофіі. І вось якраз сёння у Фэйсбуку мне нагадаў Уладзімір Ляхоўскі, такі гісторык. Я ў Фэйсбуку учора быў напісаў, што збіраючыся ісці сёння, я думаю гаварыць пра тое. І вось я там абазначыў 7 пунктаў. А Ляхоўскі мне напісаў: а трэба 8-й пункт пра тое, як Байкоў хацеў стаць філосафам у Маскоўскім універсітэце,
Але прафесор Шпэт зарэзаў яго, раскрытыкаваў, і такім чынам Байков не паступіў у ад'юнктуру, не стаў філосафам. Ну, я сказал, что дзякуй тому Шпэту, иначе тому, что, магчыма, российская философия обогатилась б философом Миколаем Байковым, а мы б не мели такого выдатного мовазнаўца, як Микола Байков, русский человек, які з 1913 года оказался в Мінску, а якраз роўна 100 гадоў тому назад працавалі такія беларускія настаўніцкія курсы беларусаведныя для падрыхтоўкі настаўнікаў. Іх спачатку арганізавала органы БНР, а пасля і яны былі і далей. І вось гэтыя курсы якраз працавалі на пераломе 18-го года, у першай палове 19-го года. І вось роўна 100 гадоў таму назад на гэтых курсах Мікалай Байков пазнаёміўся з беларускім рухам, з прадстаўнікамі беларускага руху, вельмі моцна прасякнуўся ім, як ён пасля пісаў у сваёй біяграфіі, і захацеў служыць для адраджэння беларускай культуры. Гэта ён пісаў сваёй у аўтабіяграфіі, якую ён падаў, там была нейкая установа, універсітэцкая камісія, яшчэ не было беларускага дзяржаўнага універсітэта. Ён там напісаў: я хацеў бы працаваць у беларускім дзяржаўным універсітэце. Ну, карацей, ён з аднаго боку ён як бы прадэманстраваў лаяльнасць да мясцовых уладаў, а з другого боку ён сапраўды быў вельмі добра падрыхтаваным кадрам, чалавекам, які цікавіўся ў розных адукацыйных праблемах, філалагічных праблемах. Ну, як я сказаў, філалагічныя праблемы былі для яго, можа быць, спачатку не ў першую чаргу, таму што ён пісаў дысертацыю па гісторыі філасофіі, і вось, знаходзячыся ў Мінску, працаваў з дысертацыяй, але, як напісаў Германович, верагодна, ў Мінску не было належных матэрыялаў, ну, плюс пасля акалічнасці ваенныя, і ён змусіў кінуць гэтыя свае справы. Праўда, пасля ён працаваў у Мінскім настаўніцкім інстытуце і выкладаў там педагогіку, і выкладаў там філасофію, і ў той час ён падрыхтаваў падручнік, дапаможнік па гісторыі старажытнай антычнай філасофіі. І ён здаў нават у выдавецтва гэты дапаможнік, як быццам бы 3 аркушы гэтага дапаможніка былі надрукаваны. І вось Германович піша, што якраз на аснове гэтых 3 аркушаў, гэтыя 3 аркушы былі пасланы Шпэту, і вось Шпэт як бы забракаваў філасофскія намаганні Міколы Байкова. І яшчэ раз кажу, дзякуй яму вялікі за гэта. Калі гаварыць пра нейкія яшчэ такія далікатныя, спрэчныя моманты біяграфіі Байкова, скажу вось яшчэ пра што, і гэта ўжо, ну, як бы я нідзе гэтага не абнародаваў, можа быць, таму што там і няма як бы такіх добрых, нармальных звестак. Вось што я хочу сказаць. Калі гаварыць пра 30-е гады, я фактычна, можна сказаць, нічога не ведаю пра Байкова. Ён быў тут у Мінску, працаваў там у рэкламным бюро, яшчэ нешта выконваў, ну, відаць, можа, нешта перакладаў, але вось нешта такое аўтарскае, каб там нешта засталося за подпісам Байкова, я такога не памятаю, хаця, можа быць, мне нешта там было аднойчы, нешта сустрэлася, там у 33-м годзе ці 34-м годзе нейкі быў там пераклад Байковым зроблены. Ну, карацей, 30-е гады Байков у Мінску застаўся жывы, не быў рэпрэсіраваны, але што і як ён рабіў, нічога не вядома. Калі гаворка ідзе пра Мінск 41-44 гадоў, вось ён у 44-м годзе пакінуў Мінск, выехаў на захад і працаваў у Берліне.
то ну, вот вядома ягоная пасада, чым ён займаўся. Вось вядома, што ён быў удзельнікам гэтай мовазнаўчай канферэнцыі, але нічога фактычна больш не вядома. У мяне быў студэнт, які ў пачатку гэтага стагоддзя ці тысячагоддзя пісаў дыпломную работу на тэму беларускае мовазнаўства 1941-44 гадоў. І гэтая дыпломная работа ў мяне захавалася, но я не ведаю, чаму мы тады ён зрабіў пару публікацый як студэнт. Можа быць, я не памятаю, тады была магістратура ці не была. Карацей, ён не пайшоў у аспірантуру, і фактычна вось гэтая ягоная праца проста засталася ў мяне. Яна ў мяне захоўваецца, ляжыць, чакае свайго часу. Я думаю, што яна занадта доўга чакае свайго часу, відаць, яе трэба было б абнародаваць. Дык вось, калі ён пісаў сваю працу, мы з ім часткова абмяркоўвалі, ці ён глядзеў, якія былі публікацыі ў 42-м, 43-м, 44-х гадах. Тут былі дыскусіі пра фарміраванне беларускай мовы, як што трэба было прабіць. І, відаць, мы ўжо ведалі, ці я не памятаю, ці мы ведалі на той час, можа быць, і не ведалі, што, можа ведалі, што Байкоў быў тут у Мінску. І вось толькі в адной з публікацый, і аўтар быў нехта Крыніца, мы пачыталі, так паглядзелі, я яму сказаў, у мяне такое ўражанне, што гэтым аўтарам мог бы быць Мікола Байкоў. Рэч вось у чым, што там, з аднаго боку, пасыл артыкула пярэчыў Байкову, часткова пярэчыў Байкову узору 1920-х гадоў. Хто такі Байкоў у 1920-е гады? Байкоў, прямо скажем, галоўны пурыст у беларускай мове. Гэта, вось і у чым праблема ёсць Байкова, што ён працаваў са Сцепанам Некрашевічам і разам рабіў слоўнікі. Ён працаваў яшчэ раней з Гарэцкім, рабіў слоўнікі. Слоўнік вайсковы таксама зроблены ў суаўтарстве. І найлепшыя ягоныя дасягненні, слоўнікі, зробленыя са Сцепанам Некрашевічам, яны суаўтарскія. І вось я так припамінаю, па-мойму, калі Германович, напрыклад, пісаў пра Сцепана Некрашевіча, то ён пісаў пра слоўнікі, а пасля ён пісаў асобна, у яго там раздзел быў пра Байкова, і там ён асобна пісаў, па-мойму, пра гэтыя слоўнікі, але гэта ўсё ж такі працы дваіх чалавек. І, заўсёды складана сказаць, гэта Некрашевіч ці Байкоў. Хаця, вось меркаванне Антона Адамовича наконт таго, што ў слоўніку 28-го года прозвішча Некрашевіча стаіць проста так, а праўдзівы аўтар гэта Байкоў, прымусіла мяне задумацца. Рэч у тым, што там у прадмове гаворыцца пра тое, што як рабіўся слоўнік, што на працягу пэўнага часу адзін з аўтараў знаходзіўся ў доўгай камандзіроўцы. І гэтым чалавекам, які знаходзіўся ў доўгай камандзіроўцы, быў Сцепан Некрашевіч. І, акрамя таго, ўсё ж такі Сцепан Некрашевіч гэта начальнік, гэта кіраўнік. Гэта кіраўнік аддзела мовы літаратуры Інбелкульта, гэта кіраўнік слоўнікавай камісіі, чалавек на пасадах. А ў Байкова намнога менш сціплая пасада, пачынаючы з часу стварення Інбелкульта. Ён быў сакратаром слоўнікавай камісіі. І фактычна, па праўдзе, я нават мне трошкі сорамна, праўда, ў гэтым прызнацца, але калі гаворка ідзе пра слоўнікавую камісію узору 1922 года, то я нават і кепска ведаю, хто ўваходзіў у гэтую камісію. Баюся, што ў гэтую камісію ўваходзілі Сцепан Некрашевіч і Мікола Байкоў. У сэнсе, ці быў там трэці, чацвёрты хто-небудзь,
Ну, вось, конечно, я там не ведаю, зараз не припамінаю, калі там Епімах Шипіла з'явіўся ў Мінску, ён увайшоў у камісію, але Епімах Шипіла не мог быць таким ужо работнікам непасрэдным. Ну, в сэнсе, які б выконваў асноўныя віды работы. Ён ужо быў там рэдактарам, напрыклад, ну і просто гэта чалавек быў такога паважанага ўзросту. І, па-мойму, вось бюлетэні Інбілкульта, якія існуюць, яны пачынаюцца з 25-го года, з 26-го года. А зараз, можа быць, я калісьці працаваў у архіве, у мяне там ёсць выпіскі, карацей, я не паглядзеў вось цяпер пералікі дакументаў і, кажу, цяпер не гатовы сказаць, колькі людзей працавала ў слоўнікавай камісіі ў 22-м годзе. Так вось я думаю, што несумненна Байкоў там быў вельмі важнай фігурай, вельмі важным работнікам. І ён, як правая рука Степана Некрашевіча, выконваў несумненна вельмі шмат работы. І вось яшчэ тая акалічнасць, што Антон Адамович у гэтым сваім рэфераце ён так сказаў, што аўтары кепска ведалі беларускую мову, і вот яны там нешта там вытваралі. Я так разумею, што у Байкова была такая, як бы, ну, міжволі, про это, может быть, не вельмі добра хацелася б гаварыць, але я думаю, што паколькі ён быў рускі, паколькі ён не быў беларусам, то, конечно, на фоне таких заслужаных людзей, як Язэп Лёсік, як Степан Некрашевич, як Ластоўскі, якія вядомыя, як змагары за беларускую мову, за беларускую ідэю, за беларускую дзяржаву і так далей. І ў гэтым плане, як бы, магчымасці кар'ерныя, магчыма, у Байкова маглі быць нейкія такія зніжаныя. Гэта часткова назіраецца на навуковай кар'еры таксама Цвяткова, які не быў беларусам і які, нягледзячы на выключную кваліфікацыю, на выключныя здольнасці, на вельмі шырокі светапогляд. І вот Цвяткоў, напрыклад, і Байкоў не зрабілі такой кар'еры, якой бы нам хацелася. І калі, напрыклад, гаварыць пра мовазнаўства 20-х гадоў, не толькі ў такім, як бы, агульным асяроддзі, але і сярод спецыялістаў, мы б сказалі, там, конечно, Лёсік вельмі вядомы. Зразумела, што Некрашевіч з Байковым як укладальнікі слоўнікаў, але, як бы, аблічча Байкова самога, як вось такой фігуры вельмі важнай, якая не проста рабіў слоўнікі, а які меў нейкія канцэпцыі ў галаве, вылучаў гэтыя канцэпцыі, рэалізоўваў, у гэтым плане, можа быць, Байкоў менш вядомы. Так вось, вяртаючыся да рэплікі пра тое, што Байкоў, магчыма, быў бацькам-заснавальнікам беларускага пурызму у слоўнікавай, у лексікаграфічнай справе. І рэч у тым, што Степан Некрашевич пасля заснавання Інстытута беларускай культуры, а дакладней сказаць, відаць, яшчэ, можа быць, трошкі раней, рэч у тым, што калі з'явілася першая падборка, першая інфармацыя пра Інстытут беларускай культуры, Степан Некрашевич надрукаваў такую уводную інфармацыю, што такое Інстытут беларускай культуры, якія правілы, падыходы, якія прынцыпы стварэння слоўнікаў. І вось там была апублікавана гэта славутае выказванне пра тое, што камісія арыентавалася, это навукова-тэрміналагічная камісія, яна арыентавалася на словы, існуючыя ў жывой народнай мове, а калі не існавала слоў, якіх былі ў жывой народнай мове, дакладней, словы існавалі, але тэрмінаў было мала. І, як пісаў Некрашевич, там, батанічная тэрміналогія, энтамалагічная, вельмі добра маглі браць з народнай мовы.
тому што ў народнай мове любая травінка, любая кузурка мае сваю назву, і гэтыя назвы могуць трапляць у тэрміналогію. Калі гаворка ідзе пра матэматычную тэрміналогію, вось ён там сказаў, калі гаворка ідзе пра псіхалагічную тэрміналогію, то ў народнай мове такіх тэрмінаў у сціслым значэнні гэтага слова няма. І ў гэтай прычыне камісія апынулася перад сітуацыяй, перад дылемай, ёй патрэбна было або ствараць новыя словы, або браць, запазычваць чужыя словы. І вось камісія, і там такая фраза, кіруючыся прынцыпамі чэхаў, вырашыла ствараць новыя словы на аснове каранёў элементаў беларускай мовы. І гэта даволі такая цікавая сітуацыя ў нашай беларускай сітуацыі, таму што ўсё ж такі наш практычны досвед, часткова і тэарэтычны, так скажем, абмежаваны ў першую чаргу нашымі непасрэднымі суседзямі. Вот на ўсходзе рускія, на захадзе Польшча, Украіна, Літва. Вось фактычна адкуль мы непасрэдна чэрпаем там нейкія крыніцы, нейкія элементы, ідэі нейкія, можа быць, выкарыстоўваем, пазычаем, нешта вось такое. А тут зрабілі так, як чэхі. Трэба было мець такога чалавека, які ведаў бы пра гэту практыку чэхаў. І ведаеце, што якраз у пачатку 22-го года у першым нумары часопіса «Вестник Народного комиссариата просвещения», дзе друкаваліся тэрміналагічныя падборкі ў 1921 годзе, Байкоў, рэцэнзуючы адну працу, там па методыцы ці нешта такое, ён там напісаў, што трэба при стваренні тэрміналогіі арыентавацца на жывую народную мову, і там ёсць прамая такая рэпліка з пытальнікам. Стварылі ж чэхі сваю народную навуковую тэрміналогію. Разумееце, пра тое, як чэхі стварылі сваю народную навуковую тэрміналогію, ведалі ўсё ж такі не ўсе, ведалі адукаваныя людзі. І вось гэта адукаванасць, гэта было ў артыкуле Байкова на пачатку 22-го года, простая спасылка на чэшскую практыку. І вось я сказаў, што як прынцып працы камісіі гэта было дадзена ў тэксце, пад якім стаяў подпіс Степана Некрашевича, але я падумаю, што не ведаю, можа быць, Степан Некрашевич таксама быў вельмі заняты, яшчэ раз паўтараю, ён быў арганізатар, ён быў кіраўнік, а відаць, у яго з Байковым былі вельмі добрыя адносіны, яны, магчыма, абмяркоўвалі, і, магчыма, вось, Байкоў, можа быць, падкінуў гэту ідэю. І вось непасрэдная спасылка ў Некрашевіча была пры характарыстыцы працы правапісна-тэрміналагічнай камісіі. А пасля яшчэ сам Байкоў у сваім артыкуле ў рэцэнзіі пачатку 22-го года непасрэдна спаслаўся на чэшскую практыку. Калі гаварыць вось пра такі стылістычны, філалагічны кругагляд Байкова, яшчэ мне вельмі спадабалася, і я гэта цытаваў, меркаванне Байкова пра стваренне тэрміналогіі, беларускай тэрміналогіі ў Інбелкульце. Ён параўнаў гэта стваренне з тым, як тварылася тэрміналогія ў рускай мове ў 18 стагоддзі. Ён там напісаў, што у 18 стагоддзі ў рускай мове тварілі тэрміналогію на ўзор нашых інбелкультаўцаў. Вядома, можна было б напісаць наадварот, што інбелкультаўцы тварілі на ўзор рускіх у 18 стагоддзі, але гэта нюансы. Але я проста вось пра што. Што, разумееце, Байков адэкватна ацэньваў узровень развіцця, ступень апрацаванасці, завершанасці беларускай мовы. І, між іншым, некаторыя ягоныя меркаванні увайшлі ў гісторыю беларускага мовазнаўства. Шакун
калі яму трэба было спаслацца на тое, што ў 20-е гады беларуская літаратурная мова знаходзілася в стане свайго незавершанага фарміравання, Шакун спаслаўся не на каго іншага, а якраз на Байкова. У Байкова быў такі выраз у адным з артыкулаў 1920-х гадоў. Так вось, вяртаючыся да інбелкультаўцаў 20-х гадоў і рускіх тэрмінолагаў 18 стагоддзя. Ну, я хочу сказаць, што гэта вельмі важна для гісторыкаў, калі мы параўноўваем беларускую мову з іншымі мовамі, ну, вот мы часта любім параўноўваць з рускай мовай, то несумненна трэба вельмі добра ўлічваць вось гэтую розніцу гістарычнага шляху, ступені развіцця беларускай мовы. І я думаю, вось такое параўнанне, калі яно датычыцца якраз тэрміналогіі, інбелкультаўскі перыяд і 18 стагоддзя ў рускай мове, гэта, можа быць, нам не вельмі прыемнае такое параўнанне, але яно правільнае, дакладнае, таму што калі, вось, напрыклад, Артём Ефімович, Баханько у сваёй манаграфіі браў і проста параўноўваў беларускую мову 20-го стагоддзя з рускай мовы 20-го стагоддзя. І гэта, конечно, было, мне здаецца, не вельмі добра, таму што, ну, ўсё ж такі абсалютна зразумела, што яны знаходзіліся на розных ступенях развіцця, і не заўсёды, ну, там можна было рабіць вось такія параўнанні. Я ўсё гавару пра такую кваліфікацыю Байкова, пра такую славістычную кваліфікацыю Байкова, в сэнсе там апеляцыі да чэшскага досведу, апеляцыі да гісторыі фарміравання рускай тэрміналогіі ў 18 стагоддзі. Ну я бачу, што я скачу туды-сюды, вяртаюся да Крыніцы у 42-м годзе, публікацыя тут у Мінску, калі мы з маім дыпломнікам вырашылі там, ну, разумееце, у гэты час як бы навуковы ўзровень дыскутантаў быў не вельмі высокі. Это не інбелкульт, это не акадэмія навук, это вось простыя дапаможнікі, падручнікі. Конечно, Антон Адамович фігура значная, і там быў Антон Лёсік, дарэчы. Антон Лёсік выступаў на гэтай канферэнцыі. Яны там абмяркоўвалі, як вось перавыдадзены Браніслав Тарашкевіч. Дык вось там у гэтым артыкуле Крыніцы там былі такія нейкія кваліфікацыі гукаў беларускай мовы, там з указаннем на артыкуляцыю, дарсальны, там і нейкія такія былі тэрміны, што я проста тады, як ён гэта мне паказаў, я падумаў, што, ну, такіх слоў ніхто проста ведаць не мог, акрамя, ну, добра адукаваных людзей. І вось я зараз не памятаю, ці ён это напісаў там у дыпломнай працы, мы з ім это абмяркоўвалі, ці толькі скончылася тым, што мы это абмеркавалі. Вось это Крыніца, правда, больш відаць публікацыі гэтага Крыніцы не было, што гэта быў артыкул напісаны Міколам Байковым падчас акупацыі, калі ён знаходзіўся тут у Мінску. Ну, гэта пад пытаннем. Увогуле я забыўся сказаць, ну, але я думаю, гэта рэчы, можа быць, даволі добра вядомыя, што Байкоў не быў толькі мовазнаўцам, ён быў, яго даволі многа, асабліва ў першы перыяд прац, прысвечаных педагогіцы. Ён быў журналістам, ён спачатку быў супрацоўнікам часопіса «Школа і культура Савецкай Беларусі», по-моему, так, у 21 годзе. Пасля вот ён супрацоўнічаў з часопісам «Вестник Народного комиссариата просвещения ССРБ», і там друкаваў розныя рэцэнзіі, інфармацыі пра розныя педагагічныя, розныя метадычныя з'явы і так далей, і так далей. І гэта была вельмі добрая журналісцкая праца, вельмі добрая інфармацыйная праца для тагачасных людзей. Ён гэта рабіў, ну, як бы пад эгідай наркамата асветы.
Між іншим, захований хороший, добрий документ, на жаль, я його зараз у спешцы не знайшов, але мне його не вельмі складана знайсці, з часу працы Байкова у часопісе «Школа і культура Савецкай Беларусі». І ось там ён, значыць, быў, відаць, сакратаром гэтага часопіса, ці што. Вось далей быў часопіс «Асвета», ён там супрацоўнічаў вельмі шмат, туды пісаў розных рэцэнзій. І вось, калі ён быў супрацоўнікам часопіса «Школа і культура Савецкай Беларусі», ёсць такі дакумент в архівах пра тое, як Байкоў, пра абутак Байкова. Значыць, відаць, яму трэба было бегаць паміж аўтарамі, рэдакцыямі па розных месцах, у яго парваліся ботинкі, не то боты. І ён піша заяву па сучаснаму Сабес, значыць, у наркамата Светы, піша, што я вот сакратар, значыць, часопіса там «Школа і культура», я тут бегаю па горадзе, у мяне парваліся боты, і мне вельмі незручна працаваць, таму што, ведаеце, босаму па бруку бегаць вельмі незручна. Я амаль што блізка да тэкста працытаваў. Это вядомая сітуацыя, калі ў пачатку 20-х гадоў было забеспячэннем складана, і калі навукова-тэрміналагічная камісія быў аддадзены загад на навукова-тэрміналагічную камісію, там было написано, что должны в спешном порядке за 3 месяца сделать терминологию, но там было написано, что на время выполнения этой работы освобождаются от всех других обязанностей и удовлетворяются жалованием и пайком. Разумеется, атрымаць паёк у 1921 годзе на тое, каб выдумваць беларускія тэрміны, гэта было, я лічу, вельмі добрай кар'ерай. Гэта было вельмі добрым дасягненнем. Гэта савецкія чыноўнікі, прабачце. І там Лёсік, напрыклад, ён так жыў так хорошо, ён не лічыў там грошы і так далей. Ну, дарэчы, калі ўжо на тое пайшло, такога типу документы апублікаваны і ў зборніках, прысвечаных Янку Купалу, калі там написано, что ему там, я не памятаю, ці табак ему выдавали, ці то цыгареты, значит, за хорошую службу, значит, там, вось про Якуба Колоса. Запруцкий, на что ты намекаешь? Я намекаю на тое, что праца тэрмінолагаў цанілася, говорю про, и что она повинна цаниться. Яна цанілася у 21-м годзе, у 22-м, боты давали, значит, цыгареты. А вось документ ёсць на Якуба Колоса, значит, калі Якубу Колосу, можа быць, нават, прабачце, як члену правапісна-тэрміналагічнай камісіі, яму была праведзена электрычнасць і на, значит, на одну лямпочку, по-моему. Ёсць такі документ. Ну, я ни на что не намекаю, я просто хочу, ну, хотя, может быть, и намекаю, я хочу вернуть нас у атмосферу 100-гадовай даўнасці, каб зразумець, у якіх умовах працавалі нашы папярэднікі. Ну, і я цяпер, выкладаючы студэнтам, штораз ім нагадваю пра тое, што вось мы напярэдадні, дарэчы, 100-годдзя правапісна-тэрміналагічнай камісіі будзе праз 2 гады, і напярэдадні 100-годдзя Беларускага дзяржаўнага універсітэта. І, ну, калі ў мяне ёсць нагода, я нагадваю студэнтам Беларускага дзяржаўнага універсітэта пра пачаткі, як гэта было непроста, і гаварыў, напрыклад, пра тое, што праца пачыналася ў непрыстасаваных памяшканнях, якія не апальваліся, сядзелі ў кажухах, тады яшчэ не было глобальнага пацяплення, і я думаю, значыць, тыя сядзелі ў кажухах, дзьмухалі на рукі, і, значыць, і між іншым, калі засноваўся Беларускі дзяржаўны універсітэт, была такая дапамога з боку расійскіх універсітэтаў, приехала, я уже не памятаю, колькі там дакладна прафесароў, і некаторыя з іх засталіся, яны склалі як бы славу беларускай навукі, ну, такія людзі, як, напрыклад, Замотин, напрыклад, Шчекаціхін, а нейкая частка людзей, прафесараў расійскіх, не вытрымала гэтых цяжкіх умоў і праз месяц-два пакінулі Мінск,
і яны не сталі працаваць, і ну, тым больш, ну, таму што я просто нагадую пра тое, у якіх умовах складаных, непростых пачыналася ну, такая прафесійная дзейнасць у нашай галіне. Такім чынам, Байкоў быў вельмі такой важнай фігурай, як журналіст. Ён многа друкаваўся з рознымі рэцэнзіямі, артыкулы на педагагічныя і іншыя тэмы ўжо ад пачатку 20-х гадоў вось у гэтых выданнях. І ён ад самага пачатку узяўся за слоўнікі. Хто, уласна кажучы, першым напісаў пра беларускі лексікон у нямецкай апрацоўцы, пра сямімоўны слоўнік 1918 года, выдадзены ў Лейпцыгу. Гэта зрабіў Байкоў. Хто напісаў пра слоўнікі братоў Гарэцкіх, рэцэнзію першую? Гэта зрабіў Мікола Байкоў. Хто напісаў у 22 годзе артыкул «Агляд у слоўнікавай працы па беларускай мове», слоўнікавая праца ў беларускай мове? Гэта зрабіў Мікола Байкоў. І такім чынам, з аднаго боку, ён быў такі непасрэдна сачыў за лексікаграфічнай сітуацыяй, рэцэнзаваў, інфармаваў. Вось пачынаючы з 22-го года, з часу стварення слоўнікавай камісіі, верагодна, ён сядзеў на слоўніках, на распісцы картак, на падрыхтоўцы картак. Між іншым, вось што хачу сказаць, калі гаворка ідзе, нагадаю пра тое, што у 1924 годзе выйшаў практычны расійска-беларускі слоўнік Байкова у суаўтарстве з Максімам Гарэцкім. 24 год. У 26 годзе гэты слоўнік выйшаў другім выданнем. І, уласна кажучы, вось якраз з гэтых слоўнікаў вядзецца адлік уласна навуковых слоўнікаў 20-х гадоў. Таму што пры ўсёй павазе да Максіма Гарэцкага, да братоў Гарэцкіх, вось гэтыя першыя іхныя слоўнічкі, яны былі такія маленькія, яны былі непрэтэнцыёзныя. І, між іншым, Байкоў, пішучы пра слоўнікі Гарэцкага, ён заўважыў, што у першых слоўніках Гарэцкага вельмі шмат узята з Насовіча. І, між іншым, сам Гарэцкі, я зараз нешта мне выскачыла дакладна з галавы, ужо, па-мойму, літаральна праз пару гадоў пасля таго, як выйшлі ягоныя першыя слоўнікі, Гарэцкі недзе сам напісаў, што там Насовіча ўжо так нешта многа, і так недахопам тое нашых слоўнікаў з'яўляецца, што там многа ёсць Насовіча. І літаральна гэта Гарэцкі зрабіў праз пару гадоў пасля таго, як былі выдадзены першыя слоўнічкі. Ну, па-першае, гэта ў прынцыпе вельмі цікава, як робяцца слоўнікі, у якой ступені нехта там, як, напрыклад, Ярушевіч у Маладэчне задае сваім семінарыстам: ну-ка, давайце мне там беларускія словы, напрыклад. А нехта бярэ, напрыклад, там слоўнікі ранейшыя, папярэднія. Ну, я да таго, што несумненна ў слоўніках Гарэцкіх было шмат мясцовай, сваёй там лексікі. Гарэцкі вельмі добры пісьменнік і вельмі добры знаўца мовы, гэта несумненна. Але тое, што там выкарыстоўваўся лексікон са слоўніка Насовіча, гэта несумненна вельмі важнае сведчанне, гэтаксама як і важнае сведчанне пра тое, што як пасля ён ужо прыйшоў да высновы, што гэта замнога. Ну, між іншым, я пра слоўнікі 24 і 26 года. Байкоў у супрацоўніцтве з Гарэцкім спрычыніўся да выдання сапраўды навуковых слоўнікаў. І што цікава, вось якраз калі гаварыць пра выданне 26 года, яно ўжо было рэвізаванае ў параўнанні з 24 годам,
І там яны хацелі нармалізаваць беларускую мову, папраўляць. Яны пра гэта самі напісалі у выданні 26 года. Ну, выйшла так, што у 24 годзе было выданне іхнае слоўніка, 5000 экземпляраў вельмі хутка разышлося, яны былі ўсцешаны, былі абрадаваны, і яны ўбачылі, што ўжо беларусізацыя была, слоўнік запатрабаваны. Гэта было іначай у параўнанні са слоўнікам братам Гарэцкіх, таму што браты Гарэцкія напісалі слоўнік братам по патрэбе, якія па-беларуску сказаць хочуць, але вот не ведаюць, як сказаць. Это як бы для такога, для самаўдасканалення, так? А ўжо слоўнік 24 года Байкова і Гарэцкага, это слоўнік для практычнага ўжывання. І слоўнік 26 года выдадзены быў накладам 20 000 асобнікаў. У 4 разы больш, чым выданне 24 года. І яны самі пабачылі, адчулі, што як бы ёсць патрэба ў слоўніках, і ўжо трэба рабіць не проста там для сваіх сяброў, а трэба рабіць для ўсіх. А ўсе, гэта значыць, патрэбен дакладны слоўнік. І ўжо ў прадмове 26 года яны пішуць пра дакладнасць слоўніка і так далей, і нешта там нармалізуюць у параўнанні са слоўнікам 24 года. Ну, у мяне няма тут магчымасці гаварыць, Германович пра гэта пісаў. Яны скарацілі реестр, там скарацілі колькасць беларускіх дублетаў і так далей, і так далей. Ну, я не ведаю, я так бачу, што я ўжо амаль што гадзіну гавару і думаю, што гэта можа быць і так дастаткова часткова, таму што, як бы, я не думаю, што, можа быць, тут гучаць такія важныя рэчы, але наша мэта, як бы, адзначыць гэту важную дату, паговорить про такую важную особу, про такую важную персону. І сапраўды, я думаю, што Байкоў, вось так трошки атрымалася, што ён аказаўся ў ценю, што ў яго шмат такой працы ў суаўтарстве, і ён не ўцякаў ад руціны. Трэба там распісваць карткі, ён распісваў карткі. Тут не было магчымасці гаварыць пра тое, як яны з Некрашевічам працавалі у слоўнікавай камісіі пры стварэнні, пры ўкладанні слоўніка жывой беларускай мовы. Это ўвогуле тытанічная праца, калі з дапамогай карэспандэнтаў, з дапамогай краязнаўчых арганізацый праца была арганізавана так, што у слоўнікавую камісію, трымайцеся за крэслы, 2500 чалавек у Беларусі тагачаснай даслалі свае матэрыялы. Я ўжо там не памятаю, можа быць, часткова яны там недзе аб'ядноўваліся, ці там былі не персанальныя падборкі, але на месцах да збору слоў лексікі беларускай мовы ў 27-28 годах, у 26-м, мелі дачыненне 2500, каля 2500 чалавек у розных рэгіёнах. І мы ведаем, як бы, вынікі часткова апублікаваны. Вось Віцебскі слоўнік ці слоўнік Шатэрніка і вядомы іншыя там людзі, між іншым, вось Байкоў меў дачыненне да публікацыі інструкцый, пасля да публікацыі таго, як іх трэба правільна запісваць, калі карткі афармляліся неправільна, ён там была спецыяльная публікацыя, дзе ён тлумачыў, як гэта рабіць. І несумненна, ягоная заслуга тут вельмі вялікая. Я забыўся сказаць, ён жа быў яшчэ літаратурны крытык. Ён быў літаратурны крытык, выступаў пад псеўданімам Крывіч, неабыякім. У 1929 годзе быў апублікаваны ягоны зборнік. Хочу сказаць, што
Байкоў, ну, увогуле ён лічыцца такім крытыкам, ну, як бы вельмі такім, можа быць, савецкім, трохі, можа быць, адсталым, але я хочу сказаць, што ён так вельмі шчыра прыняў тыя сацыяльныя, асабліва нацыянальныя зрухі, змены, якія тут былі ў Беларусі. І вось калі, напрыклад, там была беларусізацыя школы, ён пра гэта пісаў вельмі так, з такім імпэтам, з такой ахвотай. Яму гэта падабалася, што ў Беларусі ўводзіцца беларуская мова, пераводзіцца на беларускаму чалавеку. Яму гэта падабалася. І, значыць, і гэта настолькі яму падабалася, што ён чытаў літаратуру, і ён быў літаратурным крытыкам. Ён адным з першых пісаў артыкул пра новую зямлю, як у Баколаса. У яго ёсць артыкул пра Янку Купалу, яго месца ў беларускай літаратуры. У яго ёсць рэцэнзіі на Платона Галавача, на паэтаў. Між іншым, я забыўся вось што сказаць. У гэтых сваіх літаратурна-крытычных артыкулах у яго заўсёды вельмі часта ёсць нейкія заўвагі наконт мовы розных аўтараў. І рэкламую самога сябе, я здаў артыкул, прысвечаны таму, як у беларускай лінгвістыцы асвятляецца мова твораў Цішкі і Гартнага. Ну, просто зрабіў такі, як бы, агляд на працягу часу, хто, як, калі што пісаў пра мову твораў Цішкі і Гартнага. Дык вось, калі гаварыць пра Байкова, ну, між іншым, у Байкова быў і гістарыяграфічны нарыс, біяграфічны нарыс пра Гартнага у сувязі з юбілеем Гартнага. Ну, увогуле, як бы, яму падабаўся Гартны, дык вось, ён рэцэнзаваў другую кнігу «Сокаў цаліны», і сярод іншага Байкоў напісаў, там на Гартнага ў часопісе «Узвышша» былі нейкія такія кепскія артыкулы, значыць, вось там, між іншага, Байкоў напісаў, пішучы пра Гартнага, ён напісаў, што лексікон Гартнага багацейшы за лексікон любога іншага тагачаснага беларускага пісьменніка. Так што мы ведаем Чорны, несумненна, Купала, несумненна, Колас. А вось паводле меркавання Байкова лексікон Гартнага багацейшы за, калі гаварыць, мова канкрэтнага пісьменніка. Ён карыстаўся большай колькасцю слоў, ну, так палічыў Байкоў, у параўнанні з рознымі іншымі аўтарамі. Ну і, ну, конечно, я не маю такіх паўнамоцтваў, я не літаратурны крытык, але маю увагу звярнула тое, што у 26-м годзе у Гартнага быў артыкул «Беларуская літаратура ў 25-м годзе» ці проза. У 27-м годзе артыкул «Беларуская літаратура ў 26-м годзе». Мне припамінаецца Белінскі. Разумееце, это трэба было быў пэўны час для таго, каб літаратурная крытыка дарасла да таго, каб нехта мог узяць агляд літаратуры пэўнага года. Ну, таму што, взять, напрыклад, мяне, я магу напісаць рэцэнзію на нейкую кніжачку, ну, яшчэ на якую-небудзь кніжачку, а ўжо напісаць там агляд літаратуры развіцця цэлага года, это, прабачце, гэта трэба быць Белінскім або Міколам Байковым. І, разумееце, калі гаварыць пра жанры літаратурнай крытыкі, такі агляд, гадавы агляд літаратуры, гэта сведчанне пра пэўны узровень літаратурнай крытыкі, і гэта рабіў якраз Байкоў. І нават калі гаварыць пра гэта яго выданне кнігі зборніка 1929 года, я паглядзеў адну рэцэнзію і таксама паглядзеў артыкул пра гэтую кнігу, і артыкул не абы каго, а Лукаша Бенда, дзе ён так там моцна крытыкаваў Міколу Байкова, і там напісана вось што там выглядае з таго, ну, можа быць, я проста не ведаю літаратурнай крытыкі. Яшчэ не было як бы ў модзе выдаваць зборнікі літаратурнай крытыкі канкрэтнага аўтара. І вось в адной рэцэнзіі пішецца, вот нешта тут так Байкоў прыдумаў выдаць зборнік сваіх артыкулаў. А што тут такое дзіўнае? Пасля Бенда таксама напісаў. В сэнсе, ён нават у літаратурнай крытыцы быў нейкай такой значнай фігурай, і, між іншым, вось як пісаў Бенда,
ён там быў таксама як бы саматужнікам у баку. Ну, рэч у тым, што ў літаратурнай крытыцы былі вельмі вострыя, яркія бойкі паміж прадстаўнікамі розных літаратурных груповак, Полымя, Белап, там Узвышша, Маладняк, пакуль ён быў і так далей. А вось Байкоў быў такі сам па сабе. Я то неяк нават думаў, што ён там быў, відаць, можа, у Полымі. Не. Ну, відаць, апошняе, што я скажу, што мяне больш за ўсё турбавала, што доўгі час, і вось пра што я ўжо часткова пісаў, і думаў, як жа мне тут у гэтым асяроддзі вось пра гэта сказаць, каб было культурна. Значыць, і я бачу, гаварыў, пра гэта не сказаў, а цяпер трэба сказаць. Тым больш, што я у Фейсбуку напісаў такі канкрэтны пункт, гэта за што Байкова не мог цярпець Уладзімір Дубоўка. Так вось, Уладзімір Дубоўка быў, ну так сказаць, нехарошы чалавек. Рэч у тым, што ён чамусьці лічыў сябе кваліфікаваным мовазнаўцам, і ён абсалютна беспадстаўна бэсціў Сцепана Некрашевіча, Міколу Байкова. Вось калі гаворка ідзе пра рэцэнзіі на расійска-беларускі слоўнік 28-го года, у часопісе «Узвышша» была надрукавана рэцэнзія. І я калісьці сам перадрукоўваў гэтую рэцэнзію для часопіса «Архэ», для тэматычнага нумара пра лінгвістыку 20-х гадоў, і я на той момант не дагледзеў, ужо на той момант былі апублікаваны нейкія рэчы, і там была такая гадкая, такая брыдкая рэцэнзія, ну, такая камсамольскім стылі, значная частка прысвечана реестру слоўніка, а в реестры столькі-то там царкоўных слоў, і там і Багародзіца, і кресціць туда-сюда, і ён это мусоліць там, ну, ледзьве што не на пару старонках, і дае вялікія пералікі слоў, і што это наше выдавецтва выдае царкоўную тэрміналогію, можа быць, не асобна, значыць, а вот аўтар бачыў крапіла, пачынае, ну, крацей, вот на эту тэму, што ў слоўніку там ёсць Бог, Боженька і так далей, бажественныя слова, аўтар гэтай рэцэнзіі «К-зны», а гэта быў Дубоўка. Ну, я на той момант не думаў, я думаў нейкі, вот нейкі «К-зны», значыць, можа пісаць такую дурь. Пасля там яшчэ была частка, прысвечаная таму, што у слоўніку Байкова, Некрашевіча вот ёсць такія словы не вельмі, ну, мілагучныя, ці не вельмі добрыя для адпраўлення там фізіялагічных патрэб чалавека. І вось такія словы, маўляў, вот такія, якія, можа, дрэнна пахнуць, вот нешта вот такое, там бывалі такія словы. І гэта таксама патрапіла на пяро Уладзіміру Дубоўку, ён взяў гэта, распісаў. А там такія словы, як вот туды-сюды, у беларускай мова прыгожая, такіх слоў няма, і так далей, і так далей. І між іншым, калі Антон Адамович у 42-м годзе вспамінаў пра тое, што вот бачыце, яны там у слоўнік уключалі там нейкія такія кепскія словы і так далей, гэта дзякуючы таму, што Уладзімір Дубоўка там напісаў. Ну, а паколькі у Дубоўкі была неверагодная амбіцыя лічыць сябе мовазнаўцам, і гэта добра відаць з перапіскі ягонай, якая ўжо апублікавана даволі даўно. І ён пераймаўся, каго тут выбіраюць акадэмікамі. Вось калі, напрыклад, Некрашевіча там выбіралі акадэмікам, ён пісаў, я нават слоў не магу ўжыць, гэтыя словы апублікаваны. Можна паглядзець, якія словы ўжываў Уладзімір Дубоўка, калі тут выбіралі акадэмікамі і выбралі там, напрыклад, Некрашевіча, а не Уладзіміра Дубоўку. Значыць, і Уладзімір Дубоўка, ён рабіў пераклад азербайджанскага аднаго паэта і ўзяў там нейкае слово, выкарыстаў гэтым слова было «байкуша». І ён пасля напісаў «байкуша»
гэта у гэтых у азербайджанцаў гэта, ну, значит, нейкі кепскі чалавек, ну, просто сказаць, это шкоднік на фронте культурнага будаўніцтва. І, значит, і трэба сказаць, што такія байкушы ёсць і ў нашай сітуацыі. Яны робяць слоўнікі практычныя, і вот і слоўнікі уводзяць бажэственныя словы, і, значит, і нейкія вось такія, і пасля ў яго паэмы ёсць і пурпуровых ветразі і ўзвівы. І ён там, байкушы гэтыя, значит, фігуруе. Байкушы это байкоў, несумненна. Байкушы это несумненна байкоў. І, разумееце, і, ну, вось, са шкадаваннем хочу сказаць, што Дубоўка апошнім часам так вельмі узвышаецца, ён таго заслугоўвае, хай яму ягонае будзе, але вось калі, напрыклад, выдадзены двухтомнік Дубоўкі, то там людзі, якія рабілі гэты слоўнік, яны пішуць Дубоўка такі цудоўны мовазнавец і так далей, і вось піша гэта Давідовскі, які працуе ў беларускім аддзеле нацыянальнай бібліятэкі, не спасылаючыся, між іншым, на працы мовазнаўцаў. І вось, напрыклад, Владзімір Куліковіч абараніў дысертацыю кандыдацкую па Дубоўку, манаграфія выйшла, а атрымліваецца, што яны калі пішуць пра Дубоўку, яны нават як бы не ведаюць прац мовазнаўцаў. Ну, правда, калі б яны спасылаліся толькі на Владзіміра Куліковіча, яны б напісалі «да». Дубоўка цудоўны мовазнавец. І таму я думаю, што, конечно, трэба спасылацца на мяне, таму што я думаю, што Дубоўка вельмі дрэнны мовазнавец. Ну, і, конечно, я пра гэта яшчэ як бы так не напісаў, але чаму? Можа быць, нават часткова напісаў. Вось гісторыя беларускага мовазнаўства, недзе тут, недзе там абзац, ці нешта вось такое, я прысвяціў Дубоўку і напісаў, што Дубоўка, яны ва ўзвышшы, ўжо ў першым нумары, яны былі там завялі рубрыку «Культура мовы», і ўжо ў першым артыкуле «Культура мовы» яны пішуць пра руска-беларускі, расійска-беларускі слоўнік як пра нейкую там ерунду. Вот я не памятаю, які дакладна кантэкст, ерунда. Пасля яны яшчэ взяли, надрукавалі рэцэнзію на слоўнік беларуска-расійскі Байкова Некрашевіча. Ну, это рэцэнзія, правда, мовазнаўца Язэпа Лёсіка, ну такая тенденцыйная, такая никудышная, такая несправедливая, что просто... И, между іншым, я зазірнуў в Википедию, вось там, где артыкул про Байкова, там напрямую спасылки на тое, что вось як бы на рэцэнзію абсолютно несправедливую, абсолютно вздорную Язэпа Лёсіка. Так что, ну, вось мне просто баліць Дубоўка за тое, што ён так кампраметаваў беларускіх мовазнаўцаў, беларускіх лексікографаў. І я думаю, ён свайго заслугоўвае. Ну, ладно, можа быць, гэта не вельмі добрае заканчэнне. Такім чынам, Байков яшчэ раз. Па праўдзе, гэта вельмі светлая фігура. Рускі чалавек, які трапіўшы ў пэўную гістарычную сітуацыю, пэўны гістарычны кантэкст, які вельмі добра ўпісаўся ў нашу сітуацыю, які вельмі добра перанёўся нашымі праблемамі. І мы, конечно, нават і не знаем, што ён не быў беларусам. І это не важна, можа быць, але вот калі мы гаворым пра гісторыю, это, дарэчы, можна ўспомніць. Яму былі важныя вельмі многія рэчы ў беларускай літаратуры, ў беларускай культуры. У яго ёсць рэцэнзія, напрыклад, на выданне збору твораў Максіма Богдановича, яго там цікавіць эдыцыйная практыка, а як там каментаваў Замотін словы розныя у Максіма Богдановича. І Замотін быў таксама рускі чалавек, ён быў вельмі акуратны. Ён там пару разоў напісаў прадмове пасля ў каментарах, што, ну, маўляў, нашы каментары такія невялікія, не грунтоўныя, яны ў асноўным датычацца там русізмаў, паланізмаў у Богдановича, але трэба спецыяльныя працы, мы як бы не ставім сабе такой мэты, што мы тут все пракаментируем і так далей. Ён адзін раз это напісаў прадмове, пасля недзе там так напісаў, а Дубоўка, бачыце ўжо, Байкоў,
які мог бы гэта зрабіць, напісаў, што от шкада, што не было супрацоўніцтва з мовазнаўцамі, мовазнаўцы б маглі вельмі добра там кваліфікаваць і так далей. Розныя з'явы ў мове твораў Максіма Богдановича. І такім чынам Байку увайшоў вельмі такой выразнай, яркай фігурай асобай у гісторыі беларускага мовазнаўства, у гісторыі беларускай лексікаграфіі. І я думаю, што яшчэ, можа быць, мы недастаткова ацанілі тое, што ім зроблена. І я говорю так, просто складвалася так сітуацыя, што ён быў не заўсёды на першых ролях, такія часткова як бы другія ў яго былі ролі, але па праўдзе вось тое, што ён рабіў, гэта было зроблена вельмі добра, і несумненна і ягоныя слоўнікі абодва з гарэцкімі, гэта вельмі добрыя слоўнікі, і слоўнік беларуска-расійскі з Некрашевічам, вельмі добры слоўнік, і расійска-беларускі 28-го года, это вельмі добры слоўнік для таго часу. Просто калі мы бачым там, напрыклад, нейкія такія разносныя рэцэнзіі 20-х гадоў, мы можам разумець, што просто тады быў іншы стыль, тады была іншая эпоха, такога тыпу рэцэнзіі былі, можа быць, звычайнай з'явай. Ну, яшчэ плюс там паміж людзьмі былі розныя адносіны, не абавязкова верыць у тое. Ну, конечно, там былі памылкі, это само сабой, але на стваренне слоўніка 26-го года ён атрымаў часу 2 тыдні. Разумееце? Было заданне, я не знаю, Некрашевич сам начальник, значит, дал себе и Байкову задание за 2 тыдні зрабіць слоўнік. Вось так. Так что еще раз віншую нас всех с минулыми святами. Ну и я думаю, мы, до речі, вот вспомнили такую важную, приємную фігуру, як Микола Байков. Ну, ось, власне, коли ласка. Можна мені? Прошу. От було сказано про ставлення Дубовки і на початку про ставлення Адамовича. Так. Ці є якась сувязь тут? Ці це просто паралельно некі... Ну, річ такая, що ось Юрась сказав би добре, я кепсько пам'ятаю. Антон Адамович якби не був непосередньо в структурах узвища, правда? Але він друкувався в узвищі, правда? І Антон Адамович був такий, ну, паводле пазнейшых ягоных публікацый, ён такі выразны узвышаец. Ну, а узвышаўцы все, відаць, падтрымлівалі адзін аднаго, і я думаю, што, ну, рэч у тым, што пасля, калі Антон Адамович пісаў пра гісторыю літаратуры, у яго там выглядала, ну, так грубо сказаць, можа быць, прымітыўна, і это, вот, правільная літаратура гэта узвышша, а там неправільная, значит, там вось іншая. Ну, карацей, узвышша ён так, аўтара узвышша, і Дубоўку, само собой, у тым ліку, ён падаў як, ну, вось, таких галоўных апазіцый у беларускай літаратуры. У яго была такая монографія на англійскай мове. Апазіцыя — это, у першую чаргу, узвышаўцы. І вось узвышаўцы, яны змагаліся супраць камсамола, супраць партыі і так далей, і гэта несумненная прапаганда, таму што калі пачытаць, напрыклад, вось перапіску Дубоўкі з Бабарэкам, мы бачым, што Дубоўка быў такі ж савецкі чалавек, як і іншыя тагачасныя літаратары, якіх ён там пабіваў. Ён быў за пралетарскую літаратуру, значит, и так далее, и так далее. Так что, калі вось наши сёння літаратуразнаўцы, гісторыкі літаратуры, ну, пишут про Дубоўку як такого выразнага апозіцыянера, ну, правильно, конечно, мы павінны як бы узвышаць, романтызаваць и так далее, але там такая вельмі моцная савецка-камуністычная падкладка, якую нікуды не схаваць. От прикол Дубоўкі, до речі, питання такое, питання абстрактне, не по фактах. Я погоджуся з тим, що Дубоўка був не надто добрим мовознавцем. Я, до речі, некоторых речей не можу дарувати, скажімо, метазгодне, якое на мене добре слово дамет не вивів. Абсолютно непотрібну кальку. Але, ну і навіть на фонд совєтності Дубоўкі так само погоджуся. Я, до речі, про це недавно
годи два тому молодості артикул написав «Ні те, ні бисті». Просто я проаналізував його на вірш і з віршу виявив, порівняв жилком, що Дубовка по духу советский поэт, жилка не советский поэт. Вот. Але нет, это не значит, что это трудно, это просто была такая вот, люди верили, что это новая эпоха настала. Вот. Але вот, мне здається, що може бути все-таки не такий вже там був зайздрозник поганим Дубовка, який отрималося. Може бути, це просто некие складане дочинення тогочасних людей, бо коли, допустим, поглядеть, проаналізувати рецензії того ж самого Байкова, які були такі просоветські, так само, то это хутчэй некая такая, иначе очень, мы сегодня с тяжкостью можем оценить. Нам треба увайти, вот, может быть, у скуру тих людей, і коли ми це зробимо, то побачимо, що якби кожен по-своєму мав рацію. Може бути так? Ну, я не ведаю, речь вот о чем, что я, несомненно, мог бы сгодиться, але я хочу сказать, что меня турбуе гонор нашего мовознавчого мундура. У параўнанні, наприклад, з літаратарамі. Вось калі літаратары неяк пішуць там про нас, то яны неяк так, ну что там мовознавцы, суффиксы, коски, ну что это такое? Это что, наука? Вот там авангардизмы, там романтизмы, это там барокко, вот это да. И в этом плане, ну, як бы Дубовка, вось ягоная, ну, я разумею, что человек 20-х годов, комсомолец, ну, поэт повинен быть таким. Поэт повинен. Поэзия должна быть глуповата, это по-перше. А по-другое, поэт повинен быть, верить у себе до бесконца, и вот так себе показывать, и так далее, и так далее. Что лингвист себе не может добавить. А? Что лингвист не может себе дозволить. Ну, лингвист, так вот, а лингвист повинен сомневаться весь час, и он повинен думать, и в этом плане, ну, просто, як бы так сказать, я, конечно, уражен. Это приватная переписка Дубовки до Бабареки, где Дубовка открытым текстом пишет. Коли вы поглядите там лексику, я говорю, я, конечно, у этой святочный день не хочу нават этих слов повторять. Там написано так, как можно было писать на заборах. Значит, вот так Дубовка пишет про белорусских лингвистов. И неяк там яны себе взяли Лёсика в компанию, використовували, і у некім там месцы, я не памятаю там про нешта іншае, Дубовка і там про Лёсика піша, там туды-сюды. Так что я несумненно згодны з Юрасём, тому что без того, без жыцця ў тым кантэксце вельмі цяжка нешта гаварыць, але я кажу, что на жаль, і я кажу, прабачце, я гэта нават увёў у гісторыю беларускага мовазнаўства. В сэнсе, там нейкі абзацик я написал, что ну вот так атрымалася, что узвышша долбала лексикографаў, у іх была такая позиция. Я кажу, уже у першай зацімцы яны там написали, там, ну что там нейкі русско-беларускі слоўнік, это Байкова-Гарецкая. Пасля такая здоровезерная рецензия критичная Лёсика. Ну, Лёсик просто был характером вельмі таким яркага, і вось ён напісаў. А пасля, я говорю, Дубовка напісаў одну рецензію, а пасля яшчэ одну хацеў, там у іх быў такі Возвышанскі праспект, і ён туды хацеў яшчэ одну рецензію напісаць на гэты слоўнік. Я б сказаў бы, некая паталагічная была ненавість да лексікографаў, да гэтых слоўнікаў. Ну, разумееце, это слоўнікі вельмі добрыя. Вельмі добрыя. І я просто уражаны, як тагачасны паэт, ну, молодый, так, ну, просто, ну, вот так. Все ясно. Галину все-таки помер и тебя поховал. Значит, вот что. У меня записано, я зараз боюсь помылиться, так сталося, что наприканцы свайго жыцця Скалабан, я не ведаў пра сумныя ягоныя акалічнасці, я не ведаў, што ў яго рак. Бывало некалькі разоў, ну, уже раз ці два, летом, у нядзелю, там у ліпені, напрыклад, звоніць мне Скалабан і нешта са мной размаўляе пра нейкія вось такія рэчы. Я поговорил там с ним, может там, ну, это уже не первый раз бывало, ну, в сенсе,
Мы з ім маглі там сустракацца недзе ў бібліятэцы ці можа ў іншым месцы там размаўлялі пра гэтыя рэчы. Але было пару разоў, што я кажу, вот ён недзе там у ліпені мне звоніць там у нядзелю ўвечары ці там днём, і што ты там размаўляеце там, напрыклад, пра Байкова ці пра нешта іншае. Ну, карацей, адзін са званкоў у мяне запісана дата, калі мне пазваніў Скалабан, і Скалабан сказаў, што Байкоў быў у 45-м годзе арыштаваны ў Берліне, у 46-м яго ў Мінску судзілі і прысудзілі яму 10 гадоў. І, значыць, і ён памёр, і ён мне ёсць дата запісаная ў 47-м годзе, там нейкая дата. І, значыць, я думаю, што ў фондзе Скалабана, што ён это пакінуў там неяк даступна. Рэч у тым, што, ну, разумееце, я яшчэ там пару размоў там са Скалабанам там запісаў нейкія рэчы, якія он мне гаварыў, але ў мяне няма дакументаў. Ну, між іншым, калі ўжо на тое пайшло, я якраз пазаўчора, зазіраючы вось у Вікіпедыю, паглядзеў Тарашкевічную Вікіпедыю, дзе напісана, што там загінуў, памёр пасля 45-го, і паглядзеў звычайную Вікіпедыю, дзе напісана, што памёр у чэрвені 41-го года. Я, не аўтарызуючыся, взяў у беларускай Вікіпедыі, паправіў, напісаў, вот зыходзячы з той даты, якую мне сказаў Скалабан, напісаў, што там Байкоў памёр у 47-м годзе такая дата, і спаслаўся на вуснае сведчанне Скалабана. Паглядзеў сёння, гэта моя праўка там знята і ўжо фігуруе ранейшая. Ну, я разумею вікіпедыстаў, па-перша, я не аўтарызаваўся там, прыйшоў нехта, взяў і паправіў са спасылкай на Скалабана. Так што памёр ён, верагодна, у 47-м годзе. Вось это сведчанне Скалабана, у яго, відаць, былі якісь дакументы. Ну і, між іншым, вось яшчэ адно сведчанне пра тое, калі ён быў у Берліне ў 44-м годзе. Там выдаваўся часопіс якісь, і ён там дапамагаў рэдагаваць, карэкціраваць. І вось рэдактар часопіса пазней гэта ўспамінаў. І ён напісаў, што у Берліне быў Байкоў, і ён памагаў там нешта рабіць карэкту. Гэта быў ужо старенькі прафесар, у 44-м годзе яму было 55 гадоў. Старенькі прафесар, сябра Язэпа Лёсіка, які ўжо на 90% нічога не чуў, і з ім было цяжка, значыць, пра нешта слоўна дамовіцца. Вось гэта Саўка апублікаваў вось гэта сведчанне. Ну, а сведчанне Скалабана я маю толькі як вуснае паведамленне. Я не маю дакументаў, але я кажу, ён у 46-м годзе быў суджаны, паводле Скалабана атрымаў 10 гадоў і памёр у 47-м годзе. Ці ёсць яшчэ пытанні? Тоді вялікі дзякуй, Сергей Миколаевич, за тое, што знайшлі магчымасць. Вельмі дякую.